У лёсе кожнага чалавека ёсць свая школа, якая вядзе не толькі ў краіну ведаў, але і вучыць жыццю, з'яўляецца крыніцай станаўлення усебакова развітага чалавека. У студзені школа ў Крэве ўрачыста адзначыла значны 50-гадовы юбілей. За працяглы час школа узгадавала сотні выпускнікоў, якія ў яе сценах атрымалі грунтоўныя веды, пазітыўную загартоўку, добрую падтрымку і клапатлівую ўвагу настаўнікаў. Адна з самых значных падзей у жыцці Крэва і яе жыхароў адбылася ў 1966 годзе. Адчыніла дзверы новая двухпавярховая школа са спартыўнай залай, сталовай, майстэрняй, дзесяткам новых абсталяваных кабінетаў. Сучаснай школе споўнілася 50 год. Гэта толькі невялікі адрэзак часу ў адукацыйным працэсе, які на працягу многіх стагоддзяў існаваў у Крэве. Адукацыя ў Крэве пачалася значна раней. Быў далёкі 1636 год, і побач з новым касцёлам быў узведзены будынак школы. Ішлі гады, змянялі аднаго стагоддзі, а адукацыя ў Крэве мела новыя формы. І на сённяшні дзень гэта сучасны вучэбна-педагагічны комплекс, крэўскі яслі-сад, сярэдняя школа. Ужо больш 15 год дырэктарам школы працуе Тацяна Капыш. Падыход да кожнага ўдзельніка адукацыйнага працэсу з аптымістычнай гіпотэзай, успрыманне школьнага калектыву як адзінай сям'і дапамог Тацяне Францаўне вывесці установу на лідзіруючай пазіцыі сярод устаноў раёна. Установа адукацыі на працягу апошніх гадоў займае другое месца сярод устаноў адукацыі сваёй групы па забеспячэнні якасці адукацыі. Поспех ажыццяўлення пастаўленых перад установай задач бачу ў крэатыўнасці педагогаў. Яны творчыя, яны ўмеюць працаваць, яны ўмеюць весці за сабой. Нашы педагогі прадаўжаюць лепшыя традыцыі тых настаўнікаў, якія працавалі тут. Сёння ў школе 112 навучэнцаў, у дзіцячым садзе 25. 3 школьныя аўтобусы з 14 аддаленых вёсак падвозяць на заняткі 77 навучэнцаў. Адукацыйны працэс ажыццяўляюць 26 таленавітых педагогаў. Калектыў комплекса імкнецца ісці ў нагу з часам, здольны самаўдасканальвацца, а значыць быць цікавым і карысным сваім выхаванцам. Пабываўшы ў нашай школе, пэўна заўважылі, што нашы ўсе дзеткі вельмі вясёлыя, актыўныя, пазітыўныя. Увогуле, калі працуючы, арганізоўваючы з імі розныя мерапрыемствы, яны самі нам дапамагаюць, нашымі дарадчыкамі з'яўляюцца, вельмі актыўныя. Дапамагаюць не толькі яны, но і іхныя бацькі, і гэта бачна адразу па розных нашых мерапрыемствах. Гэтаму, што дзеці хочуць працаваць, быць адданыя нам і мы ім. Ну і, канешне, спрыяюць і нашы настаўнікі ў школе, которые тоже імкнуцца прынесці штосьці цікавае, новае ў іхнае жыццё, зацікавіць, даць нейкія звесткі, которые б іх прыцягвалі сюды, цікавілі штосьці новае. Школа гасцінна расчыніла для ўсіх свае дзверы, запрашаючы зайсці і ўбачыць, якой прыгожай стала, здзівіцца і парадавацца за сённяшніх хлопчыкаў і дзяўчынак, якім выпаў гонар вучыцца тут, працягваючы добрыя традыцыі, закладзеныя многімі пакаленнямі настаўнікаў і вучняў. Для кожнага пакалення школа была сваёй, асаблівай, але заўсёды роднай і каханай. У нас у школе праводзіцца вельмі шмат мерапрыемстваў, у якіх мы сябруем менавіта з другімі класамі. Не толькі свой клас, наш клас удзельнічае ў мерапрыемствах, але і вучні 9-10 класаў. І менавіта за кошт мерапрыемстваў мы становімся яшчэ большай камандай. Настаўнікі у нас вельмі вясёлыя, дружныя, прыходзіць на іхныя урокі, гэта толькі радасць і шчасце. Моя школа, менавіта крэўская, падабаецца тым, што знаходзіцца ў такім славутым мястэчку пад названне Крэва. Дарэчы, вельмі славутая, паколькі тут менавіта ў 14 стагоддзі была падпісана Крэўская унія паміж Вялікім княствам літоўскім і польскім каралеўствам. І пагэтаму я думаю, што менавіта такое геаграфічнае становішча і спрыяе нашай школе быць такой добрай, цёплай, спакойнай і даваць менавіта веды на павышаным узроўні для навучэнцаў.
Школа з'яўляецца захавальніцай традыцый, неацэннага педагагічнага вопыту, назапашанага выдатнымі настаўнікамі за ўсю яе паўвекавую гісторыю. І ёсць сярод педагогаў крэўскай установы выпускнікі мінулых гадоў, якія пайшлі па слядах сваіх настаўнікаў. Амаль 10 год з больш чым 25-гадовага педагагічнага стажа Михаил Михалькевич выкладае гісторыю ў сценах роднай школы. Я не хочу сказаць, што адразу у школе, калі я быў вучнем, у мяне быў уже такі склаўшыся выбар, што я стану менавіта настаўнікам. Але я ўдзячны школе, што яны паказалі, напэўна, важнасць гэтай прафесіі. З цягам часу, ўжо служыўшы армію, ўсё ж такі я вырашыў, што гэта маё. А вярнуцца ў сваю родную школу, конечно, было прыемна. Правёўшы 10 гадоў тут вучнем, і затым працаваць настаўнікам, безумоўна, што вельмі цікава, адказна. Школа наша мае асаблівасць, таму што знаходзіцца ў вельмі такой гістарычнай мясціне, поэтому працаваць настаўнікам гісторыі гэта ўдвайне, напэўна, адказна. Вялікі ўклад па зберажэнню гістарычных каштоўнасцей сучаснага аграгарадка Крэва ў далёкім 1968 годзе унеслі вучні і настаўнікі школы пры стварэнні гісторыка-краязнаўчага музея. У 2008 годзе ён атрымаў статус народнага. Па сённяшні час дзверы музея расчынены для наведвальнікаў з Расіі, Польшчы і Беларусі. З кожным годам абнаўляецца багатая экспазіцыя. Фонд музея налічвае амаль 1000 экспанатаў. Адны з самых каштоўных – унікальная частка плана мястэчка Крэва 1869 года, калекцыя саматканых рушнікоў, шматлікія ганчарныя вырабы. Ідзе час. Завяршаецца адзін навучальны год, пачынаецца новы. 50 гадоў для школы – гэта цэлая гісторыя. Гэта гады працы, радасць перамог, прыгожыя і добрыя традыцыі, спадчына папярэдніх пакаленняў, завет новым настаўнікам і навучэнцам, якія будуць жыць і тварыць у 21 стагоддзі.